Полоцк шкловолакно прыступае да будаўніцтва новага цэха. Пра гэта ішла гаворка на сходзе акцыянераў, у якім прыняў удзел старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу, старшыня назіральнага савета акцыянернага таварыства Уладзімір Андрэйчынка. Тут будуць вырабляць электраізаляцыйныя тканіны, перавагі якіх у дадатковай фінішнай апрацоўцы. Магутнасці дазволяць выпускаць 24 мільёны метраў электраізаляцыйных тканін у год. Асноўная частка прадукцыі пойдзе на экспорт, у прыватнасці ў Расію, дзе попыт на прадукцыю беларускага прадпрыемства значна ўзрос пасля таго, як спыніліся пастаўкі з Кітая і іншых краін. Новы напрамак дазволіць наладзіць супрацоўніцтва з буйнымі міжнароднымі кампаніямі. Гэта суперсавременны цэх, это движение вперед для предприятия, это выпуск основы для фольгированных диэлектриков, использование в ведущих отраслях промышленности. К концу года мы должны будем закончить объект. Объект находится в программе ускоренного развития Полоцкого района. Предприятию надо больше работать над вопросами создания новых рабочих мест в Полоцком регионе. Надо серьезно поработать в следующем году над освоением инвестиционной программы. Она довольно солидная, такая программа. И будем говорить, это будущее предприятие, и надо в следующем году освоить примерно на новые проекты 25 миллионов рублей. Прадпрыемства «Полоцк шкловолакно» добра спрацавала за мінулы год, адзначылі на сходзе. Чысты прыбытак склаў больш за 20 мільёнаў беларускіх рублёў. Сярэдні заробак – 1080 рублёў. У 2020 годзе «Полоцк шкловолакно» мае намер захаваць станоўчую дынаміку развіцця. Штогадовы аб'ём вытворчасці складае 57 тысяч тонн шкловолакна, асноўная частка якога экспартуецца больш чым у паўсотні краін свету.